Важна некалькі слоў сказаць і пра галоўныя героі «Дзеда Талыша», ці Васіля Талыша, сапраўднае імя гэтага героя. Асабліва калі сустрэўся Якуб Колас з Талашом, бо калі аповесць была напісана, Колас яшчэ не бачыўся са сваім галоўным героем, да, і вось той момант, калі яны сустрэліся, Колас распавёў і ўзгадваў наступным чынам. Дзень, калі я сустрэўся з дзедам Талашом, калі мне не здраджвае памяць, я ўпершыню сустрэўся з героем сваёй аповесці ў Мінску, у будынку Акадэміі навук. Гэта было ў 1934 годзе, пасля таго, як аповесць была выдадзена. Так успамінаў Якуб Колас. Дзед Талаш прачытаў яе і вырашыў убачыць мяне. Мы пагаварылі з ім пра аповесць. Дзед крыху крытыкаваў мае пралікі. Так, напрыклад, у аповесці дзед названы Рыгорам, на самой жа справе яго завуць Васілём. Я пераблытаў імёны яго сыноў, і ён таксама не быў згодзен са мной у тым, што ён збег ад трох канваіраў, польскіх салдат. Дзед упарта стаіць на тым, што іх было пяцёра. І важна сказаць, што ў часы, калі скончылася ўжо вайна, ў 1930-е гады, пасля сканчэння польска-савецкай вайны, дзед Талаш ужо меў пэўныя ўзнагароды. Яны, канешне, не былі такія вялікія, як ордэн Чырвонага сцяга, які яму далі за яго такія, скажем, актыўныя дзеянні. Ён атрымаў пасаду старшыня Навасёлкаўскага савета, дзе ён жыў у вёсцы Навасёлкі Петрыкаўскага раёна. Ну і цікава, што з дакументаў вядома, што дзед Талаш як бы настойліва прасіў, каб яму далі ордэн Чырвонага сцяга. Таксама цікава тым, што сапраўды вот савецкая ідэалогія яму, можа быць, і была ў нечым блізка, але зноў розум быў селяніна, а для селяніна што галоўнае? Сенажаці, палі, лясы, уласны кавалачак зямлі, вось гэта самае было галоўнае. І поэтому да пачатку вайны дзед Талаш так і не стаў калгаснікам. Ён не уступіў у калгаса. Дзед Талаш, нягледзячы на тое, што быў узнагароджаны рознымі, скажем так, пасадамі і медалямі ад савецкай улады, ён не ўступіў у калгас, быў аднаасобнікам і жыў разам са сваімі сынамі. Дарэчы, у сыноў было два у дзеда Талыша, і мы з вами можам аднаго з іх побачыць. Ён прыязджаў неаднойчы у тагачасны літаратурны дзяржаўны мемарыяльны музей. Ось, гэта фотаздымак разам з Мікола Жыхоцкім, чалавекам, які даследаваў грунтоўна, супрацоўнікам музея, які даследаваў грунтоўна аповесць Дрыгва і вось напісаў нават кнігу, якая выйшла ў 1993 годзе. Ну а гэта якраз сын Зміцера, адзін з сыноў, другого звалі Даніла. Вось. І яшчэ я трошку пазней скажу, што яшчэ у дзеда Талыша быў вельмі цікавы унук. Але з унукам мы пазнаёмімся толькі тады, калі мы з вами пяройдзем у час Другой сусветнай ці Вялікай Айчыннай вайны, дзе дзед Талаш стаўся такім сімвалам змагання з нямецкімі войскамі. Дзед Талаш у 97 гадоў стаўся партызанам, змагаючыся з немцамі. І у 99 гадоў, праз 2 гады пасля пачатку вайны, дзед Талаш ужо быў такім, скажем, прапагандыстам, які вельмі часта выступаў у сталіцы, вядома, Маскве, яго забралі для арганізатарскіх і для выступаў на публіку, на заводах, фабрыках, на вялікая колькасць людзей. Менавіта там і выступаў Талаш, і сапраўды ён быў такім сімвалам змагання. І чарговы раз якраз таки ў Маскве, у гатэлі «Масква», сустрэліся Якуб Колас і дзед Талаш. Вось ёсць гэты фотаздымак Якуба Коласа, дзеда Талаша. Захавалася невялічкае відэаролік нават. Яго можна пабачыць у інтэрнэце, як Якуб Колас размаўляў з дзедам Талашом, а той распавядаў пра свае гераічныя подзвігі. Вось. Ну і якраз такі гераічныя подзвігі былі у унука дзеда Талаша. Вось гэты чалавек, яго звалі Пётр Талаш, вось, ён быў узнагароджаны медалямі, вось, разнастайнымі, таксама прайшоў всю вайну, ну і вось гэты чалавек таксама такі годны нашчадак, скажем, свайго дзеда. Бачыце, што генатып, гены перадаюцца, як кажуць, да, вось яны ўвасобіліся у унуку. Ну і цікава, што гэта кніга «Дрыгва», якая таксама і гістарычны раман з аднаго боку, і повесць пра ваенныя дзеянні, да, дзе маладыя савецкія падлеткі, хлопчыкі і дзяўчынкі чыталі, калі чыталі «Дрыгву», яны уяўлялі у сабе, у сваіх галовах, у сваіх марах, думках героя дзеда Талаша, вось, які так брава змагаецца з людзьмі, якія хочуць захапіць яго зямлю. Дык вось, у часы вайны «Дрыгва» дайшла да партызанскіх атрадаў нават, дзе вайскоўцы, ваенныя, партызаны чыталі «Дрыгву» і вось, скажем, гераізму натхняліся для сваіх гераічных учынкаў. Вось ёсць адна вельмі цікавая кніга «Дрыгва» 1940 года, дарэчы, у 40 годзе «Дрыгву» яшчэ двойчы перавыдалі, і вось адно з перавыданняў ёсць у нас гэтай «Дрыгвы». Вось яно, 1940 года, бачыце, ўжо такая сапраўды з часам пашкоджаная часам, вось, і ваеннымі тым ліку дзеяннямі, і вось тут ёсць аўтограф, якія пакінулі партызаны, і ёсць надпіс: «Нужно стать всем партизанам, как дед Талаш». Бачыце, наколькі хтосьці цікава падпісаў. Ну і сапраўды ёсць нават дата 15 12 45 года. Ну, магчыма, хутчэй за ўсё, на раней патрапіла, але вось ёсць два дарчых надпіса. Не выклікае сумневу, што гэта кніга сапраўды дайшла да партызанскіх атрадаў і у нас з'яўляецца вельмі такой цікавым экспанатам, хоць і не ў самым лепшым стане захавання. Ну, на гэта ёсць свае аб'ектыўныя прычыны. Важна сказаць, што яшчэ ў даваенны час дзед Талаш стаўся вельмі такой, можна сказаць, медыйнай, як кажуць сёння, асобай, персонай, вельмі вядомай. Дзякуючы, канешне, Якубу Коласу, тому што той напісаў і «Дрыгву», затым працаваў у другой палове 30-х гадоў над п'есай «У пушчах Палесся», вось гэтай п'есы, бачыце, якую Анатоль Багатыроў якраз такі і паставіў на яе оперу «У пушчах Палесся» 39 годзе. Да вайны нават быў зняты фільм, да? І, канешне, у 40-х годах, у часы вайны другой сусветнай ці вялікай айчыннай, дзед Талаш не мог не стаць сімвалам ваенных дзеянняў, бо быў ужо фактычна такой вельмі папулярнай асобай, да? Ну, на той час, конечно, кінематограф так не быў развіты, еще чыталі кнігі, а кніга выхадзіла «Дрыгвы» вельмі шмат, да, не адно перавыданне у розныя дзесяцігоддзі. Такім чынам, можна сказаць, што сапраўды «Дрыгва» вельмі цікавы твор, які яшчэ варта даследаваць. Тут шмат белых плямаў, што называецца, да, трэба сапраўды яшчэ пакапацца, і мы зможам знайсці вельмі цікавыя моманты, якія яшчэ не адкапалі даследчыкі, літаратуразнаўцы, поэтому кожны можа далучыцца да даследаванняў, у тым ліку і прыйсці азнаёміцца з нашай экспазіцыяй, прысвечанай аповесці «Дрыгва». У нас якраз такі ў экспазіцыі адлюстравана, наколькі твор папулярны, аповесць «Дрыгва» і твор Якуба Коласа быў папулярны далёка па-за межамі нашай бацькаўшчыны Беларусі. Бо перакладаў ажно было з дзесятак, перакладалі на розныя мовы, і на узбекскую, і на малдоўскую, і на украінскую, вядома, на рускую, польская, Кітайская нават, уявіце сабе, і нямецкая. Важна, конечно, значыць, што толькі на трох мовах пераклад быў да вайны, а ўсе астатнія пераклады былі датычныя ўжо пасляваеннага часу. Але, конечно, все суседнія фактычна краіны пераклалі гэтую мову на сваю мову, гэтую аповесць. І прыбалтыцы чыталі у Латвіі і Літве на сваіх мовах. Ну і вядома, што нашы суседнія славянскія краіны таксама чыталі гэту кнігу на сваіх мовах. Што падкрэслівае значнасць, на маю думку, значнасць не згубілася да сённяшняга часу, і яе чытаць можна па-новаму. Магчыма, не так, як чыталі ў савецкія часы, ў даваенныя часы, пасляваенныя. І мы можам падкрэсліваць для сябе пэўныя важныя, цікавыя моманты з гэтай вядомай і цікавай аповесці Якуба Коласа.